У п'есе Змітрака Бядулі «Салавей» разгортваюцца падзеі далёкага мінулага беларускай зямлі. Змрочныя часы прыгонніцтва, калі панскі бізун яшчэ гойсаў па змардаваных спінах гаротнага селяніна. Але ў сэрцы народа заўсёды гарэў агонь пякучай ненавісці да прыгнетальнікаў, жыло мужнае імкненне здабыць сабе свабоду і шчасце. Аб тым, як беларускія сяляне абаранялі сваё права людзьмі звацца, аб іх барацьбе супроць паноў і каталіцкай маны, расказвае п'еса Змітрака Бядулі «Салавей». У гэтым героіка-рамантычным творы раскрываецца высакародная мудрасць і хараство душы простага народа, яго цудоўная таленавітасць, пачуццё нацыянальнай гордасці, перавага простага чалавека над агіднымі жорсткімі прадстаўнікамі яснавельможнай арыстакратыі. Дзея адбываецца ў самым пачатку 19 стагоддзя. На гары за каменнымі сценамі узвышаецца старажытны палац паноў Вашамірскіх. Ля брамы з кратамі стаіць жабрак у лахманах і пільна ўслухоўваецца ў дзявочую песню, якая сумна ліецца з расчыненых вокнаў панскага палаца. За плячыма ў жабрака торба і цымбалы. Уздоўж сцяны павольна ідуць сяляне і нясуць у руках вялікія каткі. Вось яны падышлі да брамы, спыніліся. Спяваюць дзеткі нашы, нібы птушкі ў клетцы. Гэта сказаў стары Каспар. Дачка яго, прыгажуня Алена, разам з другімі вясковымі дзяўчатамі даўно ўжо пакутуе ў прыгонным тэатры пана Вашамірскага. Жабрак падыходзіць да сялян. Куды вы, людцы? Сёння ж нядзеля. А нам і свята не свята. Загадаў пан зрабіць такіх вазоннікаў аж 100. І сёння ж прынесці ў замак. А навошта столькі? Для театру. Там узімку будзе расці сад. Сад? Эге, сад узімку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Захоча чаго добрага пан, каб узімку спявалі і салаўі. Захоча, і ты, Мікола, салаўём засвішчаш. Фу, дай ты рады, а? Все мы больш у панскіх руках, чым у божых. На вежы каля брамы з'яўляецца пані Ізабелла. З ёй каморнік і войт. Прашу, калі ласка, сюды, шаноўны пане. З гэтай старажытнай вежы всё відаць, як на далоні. Вось на гэтай нізіне мы разгорнем великую рыбную справу. Тут і даўней возера было. Ставы капаць будем, заступкамі рэчку загародзім, зноў сюды пусцім возера. А вунь там пабудуем бровар. Лепшай мясціны не знойдзеш. Як вы лічыце? Так, мясціна сапраўды вельмі зручная і для возера, і для бровара. Але я дазволю запытаць яснавельможнай пані, Мабыць, на той нізіне стаіць многа хат. А гэта вёска, Вашаміршчына. Ну а як жа будзе з ёю? Ха, гэта дробязь, шаноўны пане. Загадаю у 10 дзён перанесці вёску Вашаміршчыну у Старыя Лозы. Дазвольце, яснавяльможная пані, слова ўставіць. Ну, гавары, войт. Многа клопату будзе з хлопамі. У Вашаміршчыне самыя неспакойныя. А ты скажы ім, войт, будуць мужыкі пакорныя ды паслухмяныя, дапамагу, чым можна будзе. Ну, а калі не паслухаюцца, тады самі шкадаваць будуць. Убіем гэта ў галавы, як пацеры. Калі пан багацее, дык і мужык сыты. Святую праўдачку пан кажа. Мне хацелася б бліжэй агледзець рэльеф вунь тых узгоркаў каля рэчкі. Коні гатовы? Гатовы, паня. Едзем. Чу. Мрок. Возера. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Будуць ногі ў вадзе і галава ў бядзе. Яшчэ ж прадзеды нашы гэту зямельку потам палівалі. У Старыя Лозы. Там жа палавіна балот і палавіна пясок. У Старых Лозах мы ж пропадам прападзем. Ай-яй-яй-яй. Ну, дык хадзем, што? Імклівым крокам праз браму праходзіць прыгожая дзяўчына. Гэта Алена. Жабрак затрымлівае яе. Пачакай, маладзенькая. Спяшайся ў тэатр. Адлучышся надоўга. Пан люта карае. А што ты робіш у тым тэатры? Танцам нас вучыць. Танцам. Я і царыцай буду. Як гэта царыцай? Гульня такая. Бач ты, царыца. А хіба ты можаш? Ксёндз навучае. Ксёндз, а як жа ён навучае? Кажа, выкіньце сябе, все мужычае, простае. І думайце, што вы новыя, іншыя людзі. Ох, мусіць, нелёгка ж гэта, а? Ой, цяжка, дзядзечка. Асабліва цяжка словы гэтай царыцы на памяць вучыць. А калі што не так скажаш, ці не так зробіш, дык б'юць бярозавымі дубцамі. І цябе, царыцу. Не, мяне яшчэ ні разу не білі. Кажуць, што я здольная, а іншых б'юць. Ох, дзевонька, прыйдзе і твая чарга пакаштаваць тых дубцоў. Не пашкадуюць яны тваёй красы дзявочай. Я тады заб'ю яго, а сабе камень на шыю і ў вір галавою. Адважная ты, а? Ну, ідзі, ідзі, дзевонька, скажы там на двары панскаму конюху Апанасу, Апанасу? Ага, няхай сюды прыйдзе. Я прынёс ад сына вестачку. Вестачку? Угу. Ад Адамкі? Ад Адамкі паклон. 3 гады аб ім слыхам не слыхаць. А так, 3 гады, як хлоп Адам уцёк ад пана Адама. І цяпер яшчэ пан Адам на Адамку гневаецца. І хлоп Адам на пана Адама гневаецца. Адамку і цяпер яшчэ шукаюць. Шукаюць, ды не знойдуць. Ну дзе ж ён? Адамка! Усюды. І нідзе. 3 гады аб ім горанька плачу. Любіш яго? Люблю. 3 гады ў сне яго бачу. Зірні на гэта. Пазнаеш? Пазнаю. Адамкава жалейка. Гэта яго знак да цябе. Пазнаю, пазнаю. І мой паясок на ёй. Ну. Ой, як мой Адамка граць умеў. Песні гаварылі, пераліваліся быццам ручаінкі пад месяцам. Мне тады здавалася, што Адамкава музыка — гэта лебедзіныя крыллі, а я імчуся на іх высока і далёка. Уздагон за сваёй доляй. Адамка мяркуе сам сюды прыйсці. А калі захочаш, забярэ цябе з сабой у лес. Ты, дзевонька, гатова дзяліць з ім пакуты і радасці вольніцы? Я Баішся. Не, я пайду за ім. Усюды пайду за ім. Завядзі мяне да майго Адамкі. Загіну я тут у палацы. Сёння ўначы буду чакаць цябе ля рэчкі на высокай кручы. Як падыдзеш, тры разы зясюлькай пракукуй. Ку-ку, ку-ку. А я савою закрычу. Ну, ідзі, дзевонька, ідзі, ідзі. Скажы там Апанасу, хай сюды прыйдзе. Апанасу Ну, правініўся стары конюх. Ваўкі зарэзалі лепшага жарабца панскага. Ну а з Апанасам што? Ой, паны ідуць сюды. Яна пабегла праз фортку і знікла ў парку. Уздоўж сцяны ідуць ксёндз і балетмейстер Гільём. Не-не-не-не-не. Але я ўсё ж такі не зусім магу згадзіцца з вамі, mon cher curé. Запэўняю вас, шаноўны пане Гільём, што мой катэхізіс прыстойных паводзін самы найлепшы, як і мой метад выхавання. Пардон, але большасць нашых студыйцаў выяўляе здольнасці і захапляецца ігрою без прынукі. Як гэта без прынукі? З такой жывёлай, як нашы хлопы, без бізуна не абыдзешся. Калі што зроблена, калі ёсць пэўныя поспехі, дык дзякуючы бізуну і пану Богу. Не, шмат ёсць здольных сярод тутэйшых простых людзей. У гэтых дзяцей прыроды адчуваецца свежасць успрымання ўсяго прыгожага, усіх галін мастацтва. О, у нас у Парыжы з іх бы быў толк. З некаторых выйшлі б сапраўдныя акторы, мастакі і нават паэты. Вы ведаеце, некаторыя з іх нават дэкламуюць свае ўласныя вершы. Вершы? Так, вершы. Я аб вершах нічога не ведаў. Ці варта ім дазваляць самастойна думаць? Нема ведама, да чаго дадумацца могуць. У вас усё падрыхтавана да генеральнай рэпетыцыі? Так, усё. Надыходзіць час мастацкага жніва. Яснавельможны пан Адам запрашае да сябе на імяніны гасцей суседніх маёнткаў. О, не хвалюйцеся, усё будзе ў найлепшым выглядзе. Працягваючы размову, ксёндз і Гільём пайшлі далей. Язэп і дзед Мікола вяртаюцца з палацу і, нізка пакланіўшыся ксяндзу, накіраваліся да брамы. Спаси Бог, людцы добрыя, дазвольце з вамі пагутарыць. Падаянне шчырым словам бывае іншы раз сытней за падаянне хлебам. Як гукнеш, так і адгукаецца. Дядька Язэп, дзедусь Мікола. Жабрак азірнуўся вакол і на адно імгненне разам з шапкай зняў і парык, і бараду. Адамка! Адамка! Дядька Язэп, Ты, дзедусь Мікола. У роднае месца пацягнула, га? Пацягнула. Па якой жа зямлі ты пяты вастрыў? Нюхаў цёплыя ветры на Украіне і на Доне шырокія стэпы мерыў. Ну, а як жа там людзі жывуць? А? Як, пасля раскажу. Што з бацькам? Мне сказалі, што ваўкі зарэзалі лепшага панскага жарабца. Праўда гэта. Ну, а з бацькам што? Пакаралі яго. Жывы ён? Войт Палінарый сцягнуў з яго кашулю, звязаў голаму рукі і ногі і сурамцам прыкрампаваў да хвойкі. Доўгі, як вярста, летні дзень галасіў Апанас у муравейніку. У муравейніку. Апанас літасці прасіў. А войт стаяў над ім і, як той ірад, увесь час рагатаў. Як сонейка зайшло, а Панаса адвязалі, ён нібы вар'ят шугануў праз аўсы, праз жыты на высокую кручу і ўвесь у крыві, абсеяны мурашкамі, кінуўся ў вір. Доўга рыбаловы яго шукалі. Знайшлі? Ух, дзе там? Кару прыдумаў войт. Ну, то хто ж? Войт. Адам схапіў сякеру, што вісела на поясе ў Язэпа. Аддай сякеру, Адам. Пусці, Язэп, сэрца агнём гарыць. Сам згарыш, адным сэрцам свет не запаліш. Адамка, адсячэш галаву аднае змеі, увесь змяіны клубок яшчэ больш лютым стане. Уваходзіць Тацяна, трымаючы на руках абгарэлае палена, прыкрытае анучай. Ой, музыка прыйшоў. Сыграй, сыграй майму Юрачку, а? Сыграй. Хто гэта? А ты хіба не пазнаў? Гэта ж сястра твая, Таццяна. Адбывала бедная прыгон, а ў той час хата яе ўзяла ды згарэла. А ў хаце дзіцянё. Не, не згарэў. Маці Божая цуд стварыла. Выкаціўся мой Юрачка з агня жывенечкі. Вось ён, брусничка моя. Ну, засмейся, залаценечкі. Ну, вось, вочки у тебя синенькие, а волосы у тебя беленькие. Ну, засмейся, засмейся, хлопчик мой. Ну. Только вось мой Юрочка не расце. Адам раптам узнімаецца і імкліва бяжыць. Куды ты? Стой! Бяды наробіць. Не вытрымаў хлопец. Куды ён пабег? Вунь, пані з войтам на конях, да іх бяжыць. Што ён надумаў? Ой, Язэп, чуе маё сэрца, нешта нядобрае будзе. Пойдзем, Язэп. Пойдзем, Мікола, пойдзем. Заля у замку Вашамірскага. На сценах партрэты продкаў і вялізны партрэт пана Адама Вашамірскага. У глыбіні празрыстая заслона, праз якую відны цені танцорак. Ля вакна сядзіць ксёндз Баніфацый і нешта старанна запісвае ў кнігу гусіным пяром. Побач з ім сядзіць апранутая ў траур старая пані Ядвіга. Яна ўзіраецца ў багаты з залатым цісненнем альбом. О, дзеткі мае, о, цуркі і сыны мае коханыя, вы ўжо там, в чыстых блакітах нябёс Божых. Смерць панесла вас на чорных скрыдлах, дзетанькі мае. Няхай супакоіцца яснавяльможная пані. Грэх так сумаваць па тым, што па волі Усемагутнага згублена навекі. О, дзетанькі, вы былі такія шляхетныя, такія чулыя, такія зграбныя. О, Езус Мар'я, маё сэрца нібы арфа адклікаецца на неўцешнае гора яснавяльможнай пані. Засталіся мне на памяць ад нябожчыкаў толькі партрэты. Партрэты маіх замілаваных каточкаў. Атруцілі вас, атруцілі маю ўцеху, маю радасць. Толькі святыя мелі такія далікатныя сэрцы, як пані яснавяльможная. Свенты Францышак таксама любіў жывёл. Свенты Францышак гаварыў слова Божие рыбам у вадзе, птахам у паднебессе, горным сернам, львам, медведям. Бо напісана ў кнігах свентых: усе істоты жывыя да ўсхваляюць імя Яго. Каб хто са мной паплакаў, мне стала б куды лягчэй. У старадаўніх вельмож мудрага Егіпту быў звычай наймаць плачак. У нас наймаць не трэба. Сваіх хапае. Пакліч, ойча, акторак. Можа, лягчэй стане. Месье Гильом, спыніце балет. Мельпамена, Терпсіхора, сюды. Дзве дзяўчыны ў адзенні балярын падышлі да ксяндза. Трэба плакаць перад яснавельможнай паняй. Найлепшыя паніны каты скончыліся. Падыходзьце да пані, станавіцеся на калені, і, як я вас вучыў, плачце прыстойна, ад сэрца, з пачуццём. Дзяўчаты лёгкімі крокамі падыходзяць да пані і становяцца на калені. Плачце. Аб горы маім плачце. Уваходзіць пакаёўка. Няхай пані яснавяльможная дазволіць. Ну? Атлантыда акацілася. Хвала Богу. Колькі, колькі? 5 кацянятак. На пасеяных яснавельможнай паняй слёзах выраслі кветкі радасці. У памяць памёршых іхнія імёны дадзім нованароджаным. Хадзем, глянем на малютак Атлантыды. Такія малюткі. Ядвіга і пакаёўка выходзяць. Месье Гильом, на церемониал реверанса. На церемониал реверанса. У залу ўбягаюць акторкі і балетмейстер Гільём са стэкам. Акторкі выстройваюцца ў рад перад партрэтам пана Вашамірскага. Пачнем реверанс і... Пачакайце, месье Гильом. Пачакаць? Колькі разоў я гаварыў вам не глядзець так злосна. Дзеці мае, трэба кланяцца пану не толькі целам, але і душою, і сэрцам. А вашы вочы такія непрыстойныя, такія дзёрзкія, грэшныя. О, Езус Марія, якія вы няўдзячныя. Вашы сяброўкі ў гэты час на полі працуюць ад цемна да цемна, не разгінаючы спіны, а вы, як у раі, сытыя, чыстыя, добра апранутыя, танцуеце, спяваеце. Усё гэта вы атрымалі з ласкавых рук самога яснавельможнага пана. Дык выкажыце пану шчырую падзяку за такую дабрату. Рабіце ж добрыя, пакорлівыя вочы. Так, так, так. Усмешачку, прыстойную, прыгожую усмешачку. Добра. Месье Гильом, музыку. Музыку і... Трымайцеся роўна. Так, психога, не напрягайся, опусти плечи. Так. Реверанс. Мельпомена, реверанс. Добра, добра. Далей. Палімне. Реверанс. Афрадыта дасканала, Юнона не кепска. Тэрпсіхора больш зграбна. Эй, ты дубовая, як ты спіну трымаеш? Уваходзяць пан Вашамірскі і пан Вігорскі. Спыніўшыся ля калоны, яны з асалодай глядзяць на цырыманіал рэверансу. Маім тэатрам кіруе ксёндз пробашч, каханы пане Вігорскі. Дык вось, пане Вігорскі, я хутка пачну будаваць у парку паасобны хору Мельпамены. О, гэта будзе беласнежны гмах з німфамі, каланадамі, апалонамі, венерамі. Слова ганору, увесь Алімп уваскросне ў маім паэтычным парку. Цудоўна, цудоўна. У стылі старажытнай Элады. Так. Цудоўна. А дзяўчаткі прыгожыя, пане Адаме, цудоўныя. Таленты ў нас рэдкасць. Дзе ж гэта пан Адам прыдбаў такіх цудоўных? Паспрыяла шчасце, пане каханы. Скрыпача віртуоза выйграў у карты ў пані Маркевіч. У пані Маркевіч? Маляра дастаў за свайго жарабца Адонісу, паны Тукаеў. Так. Аркестр прыдбаў па кантрактах у Мінску за сваю псарню ў 20 галоў найлепшых гатункаў. О, А рэшта ўсё з свайго ўласнага двара. Па вёсках маіх бадзяліся таленты. Цудоўна, цудоўна. Пан Адам, як чалавек партыкулярны, можа ахвяраваць сябе мастацтву. А я усе свае маёнткі ў фараон прайграў. І вось адвакатам зрабіўся і не маю калі думаць аб асалодах душы. Розныя клопаты, клопаты. Нех пан Генрых мне не зайздросціць. Клопаты ў мяне цяпер мора, слова ганору. Мельпамена, Афрадыта, рэверанс, ніжэй, так. Падыходзіць Алена і робіць рэверанс. Самая здольная дансерка. А, цудоўная, цудоўная. І хто б мог падумаць, што ў гэтых беларусінаў красуюць такія кветкі. Раптам Алена падае на калені перад панам. Паночку, родны, ратуй бацькоў нашых ад голаду. Загадай не руйнаваць нашу вёску. Все мы просім панскай міласці. З якога драмату такая нечаканая сцэна, ксёндз пробашч? З драмату пані Ізабелы перасяленне вёскі Вашаміршчыны. Але гэта яшчэ не вырашана, яснавельможнай пані. Добра. Падумаю. Ідзіце. Дзякуй, дзякуй, паночку. Добры, дзякуй, дзякуй. Алена і ўсе дзяўчаты-танцоркі выйшлі з залы. Адважны ўчынак. Муза толькі знадворку, а ў душы тое ж быдло. Ксёндз пробашч. Перед сном Лену Терпсихору послать на стайню. 15 бярозавых. Пане Адаме. Вельмі аб бацьках клапоціцца. Няхай яснавельможнай пані дазволіць мне ўздзейнічаць на яе маральна. На споведь яе возьму. Ну, добра, добра. Дык вось, пане Вігорскі, у арбіту майго мастацтва ўварвалася адна непрошаная планета. Гаспадарчыя пражэкты моей жоны Ізабелы і вялікай запазычанасцю банку, па справе якой пан Вігорскі прыехаў. Ведаю, ведаю. Ах, якая гэта проза. Проза такая, пане Адаме. Апісаць і маёнтак, і актораў, і яшчэ 500 душ. Пане Адаме, але ці ж нам гаварыць аб такіх мізэрах? А ежели маёнтак перапісаць на імя пані Ізабелы, ды на дату ранейшую год назад, то і мізэры знікнуць. Пане Адаме? А каб з зямельных абшараў пана Адама быў лепшы вызыск, патрэбна большая суровасць да хлопу. Смерць да хама во як трэба трымаць, нех пан Адам зразумее. Усю праўдачку пану скажу. Стойце, д'ябалы! Уваходзіць Ізабела, яна кульгае. Адась! падаюць. Што здарылася, Бэла? Што з пані? Все твои замілаваныя хлопы, дзікуны. Вядзі іх сюды, войт. Што ж здарылася, Бэла? Полюбуйся, Адась. Ледзь ногу сабе не зламала. Кінуўся войтаваму каню пад ногі, завыў ваўком, конь на дыбы, і я свалілася. Божа міласэрны. Войт і гайдукі прывялі Каспара і Каспарыху. Ці ж Каспар, чалавек-воўк? Чалавек-воўк уцёк. Уцёк? Чаму не злавілі? Вырваўся чорт! У маіх руках засталіся толькі яго цымбалы. А ў мяне яго торба. Але нашы паночку пагналіся за ім. Зловяць! Трафей. Ксёндз вытрахае з торбы бароды і парыкі. Дык вось хто украў мне па дарозе ля карчмы скрынку з парыкамі і бародамі. Відаць, скамарох. Адасік, хіба ў тэатры яго прымеш? Такі неспадзяваны талент. Не c'est donc, ma chère Изабо. А гэты? Прыецілі яго, паночку, кармілі яго ў сваёй хаце. Разам з ім разбоем займаліся. Паночку, залаты, заходзіць чалавек у хату, есці просіць. Як убогаму не дасі, і пан даў бы. Я паставіў яму шчаўе, больш у хаце і панюхаць нічога няма. Я ж, паночку мілый, хацеў накарміць добрага для дабросці, а не злога для злосці. Калі я вінаваты, паночку, карай мяне, карай. Не веру, што не зналі яго. Строга пакараю. Паночку, вядуць, злавілі. Вядуць яго сюды, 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 давайце, сюды. Гайдукі прывялі звязанага Адама. Гэта ён, паночку, той самы. Так, той А ну, самы. сюды бліжэй, бліжэй. Ты хто? Скамарох? Ксёндз зрывае з жабрака бараду і парык. Адам! Пані, гэта ж Адам Сянчук, яснавяльможны пані. Гэта ж ён 3 гады назад пакалечыў двух гайдукоў і мяне ледзь не забіў. Ох, Адам Сянчук. Ух ты, разбойнік! За што пані напалохаў? Я ж не знарок. Я не хацеў. Не знарок? Не хацеў? Гнаць яго на стайню! Усыпаць так, каб зноў ваўком завыў, каб цэлы год з боку на бок качаўся, а потым у салдаты. Дзякую за пачастунак, пані. І не дзіва, 3 гады два Адамы не бачылі. І так, каб у салдаты аддаваць не трэба было. Войт і гайдукі выводзяць Адама. Прэч гэтых усіх! Белачка, ну як нага, можа, паслаць па доктара? Не трэба. Нічога сур'ёзнага. Цікавы хлоп. А ваўком выў, як мастак. Пайду паслухаю, як ён завые пад бізунамі. Што такое? Паглядзіце ў акно. Гэты разбойнік ідзе на стайню і з салаўём свішча. А? Войт! Войт, стой! Вядзі яго сюды! Навошта, Адась? Белачка, я хачу яго тут паслухаць. Адась, калі ты мяне любіш, не рабі гэтага, Адась. Не рабі гэтага, Адась. Усемагутны пан Буг вуснамі яснавельможнага пана ўжо выкрэсліў яго з кнігі жыцця. Дык чаму ж не паслухаць? І назад, на стайню. Войт і гайдукі водзяць Адама. Пакажы яснавельможнаму пану, як ты салаўём свішчаш. Ну? Скажы праўду, вельмі памерці хочацца? Не вельмі. А можа, жыццё выратуеш, калі мяне паслухаеш? Тваё жыццё ў тваіх руках. Развяжыце мне рукі. Адась, Адась. Вашамірскі кіўнуў войту. Адаму развязваюць рукі. Гэта ж хараство, мае каханыя. Гэта ж мастацтва. Цудоўна. Ці не сядзіць у ім душа якой-небудзь птушкі? Зусім магчыма. Знайшлі цуд. Мала салаўёў у нашым парку. Але ж гэта чалавек, Бэла, чалавек. Ну, а чым яшчэ нас пазабавіш? Ну, што яшчэ можаш? Магу быць панам. Жартуеш, жартуеш. Аднак пакажы, які з цябе пан. Адам сеў у крэсла, паклаў нага на нагу, глядзіць на войта, робіць панскі жэст і кажа тонам Вашамірскага. Гнаць яго на стайню! Сыпаць так, каб аж зноў ваўком завыў, каб цэлы год з боку на бок качаўся, а потым у салдаты. Пан Вашамірскі смяецца, пляскае ў далоні. Разгублены войт таксама прабуе пляскаць і хіхікае. Умееш быць панам Секарэў, умееш выканаць загад, аддадзены гэтым панам, усыпаць войту гарач. Паночку, што вы, паночку? Адам, адвядзі войта на стайню і вяртайся назад. Паночку, паночку. Цудоўна, пане Адаме. Адам схапіў войта і пацягнуў да стайні. Адась, ты звар'яцеў. Дараваць жыццё такому разбойніку. Белачка, ён будзе красой нашага тэатра. Страшна трымаць такога ў замку. Куды страшней, пані Ядвіга, калі ён будзе ў лесе. Ні ў замку, ні ў лесе. Ён не павінен жыць. Яснавельможная пані, я закую яго ў такія ланцугі, больш моцныя, чым жалезныя. А я прымушу яго быць пакорлівым, вас пабачыце. Адась, не слухаеш маці, дрэнна будзе. Мама, ну ўсё будзе добра. Запэўняю вас, мама. Уваходзіць Адам. Над войтам выконваецца загад двух Адамаў. Хвалю, хвалю. Ну, а гэтага Адама... Памыць у лазні, чыста апрануць і прыняць у наш тэатр. Très bien, ma chère Изабель. Merci, merci. Ну, а ты, Адам, калі ўцячэш, ці зробіш што-небудзь дрэннае ў замку, ты гэтым падвядзеш пад шыбеніцу 10 мужыкоў з Вашаміршчыны. Страшную кару пан прыдумаў для мяне. Ну, ідзі, ідзі. Ну, панове, а за такі талент, падараваны яму небам, мы ў далейшым будзем іменаваць яго... Салавей! Правильно, Браво, Салавей. Изабелла, браво. Бедная Каспарова хата. Вялікая печ займае большую яе палавіну. У куце над сталом абраз Маці Божай. На сцяне вісіць на калку абадраны хамут. Каспарыха збірае вопратку і кідае ў кубел. Каспар звівае вяроўку, прымацаваўшы пяньку да сукаватага кійка, убітага ў сцяну. Ой, вось Аленка была б у хаце, памагла б. Без яе, як без рук. Хадзіў раніцою на панскі двор. Думаў, хоць праз вакно ўбачу яе. Дык дзе там? Гайдукі і блізка не падпускаюць. А мне панская пакаёўка гаварыла, што яна на свае вочы бачыла Аленку. Яна царыцай у Кіятры. Царыцай? Гульбішча такое ў пана. Ага. Сёння будзе царыцай, а заўтра незнарок наступіць панінаму кату на хвост і адлупцуюць бізунамі. Царыца. Забралі дзяцей у палац, як татары ў палон. Чалавек, кот ці сабака, ім усё роўна. А мы ж тады, памятаеш, 3 гады назад, думалі пану ў ногі пакланіцца, каб благаславіў Аленку з Адамам на шлюб. Вось як выйшла. Выйшла. Чорт накіраваў, дышла. А паспрабуй зараз, Адам, уцячы ад пана. Дык за яго аднаго 10 нашых. На смерть закатують. Ой, божачка. Уваходзіць Язэп. Выкинула нас доля с колыски. Что ни день новая беда сыплется песком у вочы. Все з рук валится, каб у их руки подваливались. У кого? У панов. А, хоть бы и головы. Што з усяго гэтага будзе, Язэп? Чацвёрты дзень з хат не выходзім, а войт трасе бізуном кожны раз. Няхай трасе, пакуль рука не адсохне. Ни за что не пойдем у старые лозы. Ни за что. А я кажу, возьмемся паціханьку ды выберамся. Як люди, так и мы. Гэта ж не чуваць на белым свеце, каб вёску ў 100 домов затопить возером и гадаваць рыбу. Ой, каб рыба над панскімі галовамі плавала. Ой, божачка мой, божачка, одинокие мы на свете. Сваякоў у нас много, а як даводзіцца тапіцца, дык няма за каго ухапіцца. Бяда, што няма ў нас ніводнага пісьменнага, хто б законы ведаў. О. Пра Адама чулі? А што? Не, а што? Што? Людзі кажуць, што адзін Адам сядзіць за сталом, пірагі есць, віном запівае, а другі Адам стаіць перад ім і ўвесь час усё цырлі, цырлі, цырлі. Панскі салавей. Эх, Адамка, Адамка, галава гарачая. Соколам ляцеў, ды курыцай сеў. Ой, не кажы, Язэп, душа баліць. Добры дзень у хату. Адамка? Адамачка. Чаго сядзіце, як на хрэсьбінах? Чаго чакаеце? Як гэта ты, сынку, з кіятру вырваўся? Паны ксяндзом у горад паехалі. А войту з гайдукамі зараз не да мяне. Сюды ў госці збіраюцца. Чаго? Хат раскідваць. Войт толькі палохае, а хат чапаць не будзе. Будзе, кажу табе, без гнёзд застанецеся. Пойдзем хаты ратаваць. Войта і гайдукоў трэба сустрэць віламі ды косамі, а не сядзець, склаўшы рукі. Каб стары пан дазволіў хаты раскідваць, ніколі не паверу. Даверце мне, што так. Язэп, пойдзем. Я яшчэ з розуму не сышоў, каб размахиваць калом у паветры. Эх ты, Язэп, а я ж думаў, ты чалавек. Эх, сам пайду. Гарачая галава, стой! Яшчэ больше бяды наробіш. Сам з народам гаварыць буду. Яшчэ не надышоў час, каб яйкі курэй вучылі. Людзі да цябе і вухам не павернуць. Пяроймем паноў па дарозе і галовы звернем. А вось на тым месцы, дзе зараз палац стаіць, бабы рэпу садзіць будуць. Забяру Аленку і праз лясы на дом. Аленку, божачка родны. А пра нас не думаеш, Адамка? Гэта ж за цябе аднаго 10 нашых на смерть закатуюць. Ну давай, можа, хоць пагаворым на развітанне. Садзіся, Адамачка, садзіся, родны, садзіся. Сядай, сядай. Ты чаго так глядзіш на мяне? Гляжу, колькі клёпак не хапае ў тваёй галаве. Не жартуй, то гаварыць з табой не буду. А ты не гавары, а слухай. Ну што з таго, што паноў вашаміцкіх не стане? Над намі другія чэрці панаваць будуць. Ось каб гэта усіх мужыкоў да супроць усіх паноў. О, тагды б я з табой як на вяселле пайшоў бы і адпомсціў бы за ўсё, не шкадуючы. А народ яшчэ што? Вось, як гэтая пенька, возьмеш у рукі і парвеш. Нашы слёзы — гэта табе не дажджавая вада. Наша кроў не лужына пры дарозе, зразумеў? І калі з тваёй ласкі дарэмна кроў наша пальецца, ты ж сам, як той Іуда, на асіне павесіш. Ой, божа літасцівы, страшна. Цяжка мне, Язэп. Цяжка цярпець. Лепш гліну мясіць і ўдзень і ўначы, чымся забаўкай у пана быць. Лепш лахманы насіць, чымся гэту панскую вопратку. Яна мне як сабаку ашыйнік. Бацьку забілі. Аленка моя як на прывязі ў тэатры. Дачушачка моя. Вось што я табе скажу, Адамка. Калі наша гора дойдзе вось дагэтуль, тагды і я з табой пайду праўды мужыцкай шукаць. А дзе яна, наша праўда? Не ведаю. Можа, яна На дне мора, як у байках баюць. Можа? А можа, яна у цара за пазухай? А можа, на тым папялішчы, што застанецца ад панскіх маёнткаў? Уваходзіць дзед Мікола. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Хлопцы нашы пачалі біцца з гайдукамі каламі, каменнямі. Бягу да іх. Убачыць цябе, пану скажуць. Не скажуць, яны баяцца мяне. Уваходзіць войт з бізуном у руцэ. А, і ты тут. Ці не ты падбіў хлопцаў з гайдукамі біцца? Ну, пачакай жа. Адумайцеся, мужыкі! Збірайце манаткі і выносьцеся адгэтуль. Гайдукі з сякерамі ўжо палезлі на стрэхі. Ну, Язэп, чыя праўда была? Ой, дык што ж гэта будзе, пане войце? Гарэлка будзе і рыбка на закуску. А мы з сваіх хат нікуды не пойдзем. Яшчэ дзяды і прадзеды нашы карчы карчавалі тут. З сякерамі ля парога стоіць. Вам жа горш будзе, мужыкі. А з табой у мяне неабыякая справа. Помніш? Помню. За тыя бізуны утрая адплачу. Рукі кароткія. Мне агідна да цябе дакранацца, а то б задавіў я гадзюку. Вось табе! Войт б'е Адама бізуном. Адам схапіў палена. Заб'ю! Не дазволю ў маёй хаце, Адамка! Кінь палена, Адам! Не будь душагубам, Адамка! Не бі! Ідзі! Пляга! А то... Стоп! Язэп выпіхвае войта за дзверы. Калі прагаворышся каму-небудзь, нашай кары не мінеш, што ў ложа хам, таго не вымей пан. Ідзі! Забіваць войта ў Каспаравай хаце – гэта тое самае, што забіць самога Каспара. Зараз жа вяртайся ў палац, чуеш? Ідзі такімі сцежкамі, каб нікому вачэй не мазоліць. Ідзі. Адам пайшоў. Ну, а ты, Каспар, не задумывайся, як сабака ў чоўне. Не бойся, не выходзь з хаты. На всякую бяду ёсць паратунак. Пойдзем, дзед Мікола, іншым гаварыць, каб па хатах сядзелі. Дай мне, божачка, сілы. А што, Каспара, мы выберамся, га? Што ж ты маўчыш? Гавары, ці ў цябе язык адняўся, Каспар. Убягае Тацяна. Ой, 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 яны і лазню разбурылі, дзе я жыла. Ледзь Юрачку выратавала. Вось ён, бруснічка мая. Цішэй, цішэй, Юрачка спіць. Дазволь, матанька боская, без малітвы пагаварыць з табою. Па нячытанаму, па няпісанаму. У цябе адзін толькі дзіцёнак Божы нарадзіўся, але ж і ты горанька гарава. Прыгарніся да нас, хоць раз да нас, мужыкоў, добрым простым сэрцам, і вырві нас, пакутнікаў, з рук паноў лютых. Чуеш, матанька, чуеш? А я не адно дзіця нарадзіла. Некалькі з іх маленькімі гарошынкамі ў магілкі пакаціліся. Недакормленыя, недагледжаныя. Выгадавала, выпеставала дзяцей сабе на гора і пану на ўцеху. Агату, старшую дачку, пан забраў у палац, здзекаваўся з яе красы дзявочай. Не вытрымала бедная Агатка, пятлю на шыю накінула. Зоську малодшую старая пані памяняла на ката. Сынкоў маіх пан у горад прадаў. Апошнюю маю апору пад старасць, Аленку, у кіятр забралі. Чуеш, матанька, чуеш? Хатку нашу разбурыць хочуць. Ці, можа, ты і слухаць не хочаш, што кажа табе мужычка простая? Заступіся, не маўчы. Чаму ты нам, мужыкам, як мачаха? Чаму нас не бароніш? Мы ж таксама людзі. У хату ўбягае дзед Мікола. Войта забілі! Ой. Забілі Войта! У замку ксёндз пры асобным століку піша гусіным пяром у разгорнуты фаліянт. Пан Вашамірскі дыктуе. На переселении доски Вашамирщина здарылася одна плачевная иеремиада. Подлыми забойцами забитый мой войт, Аполлинарий Байтом. Забрано в замковую темницу 10 душ. 10 душ? Самых неспокойных. Цудоўна, цудоўна. Ни добром, ни моральным и натуральными узденичными не удается выкрыть звера. Али строгой рукой Немезиды мятежные души будут покараны. Но покуль что хопіць. Адась, Адась, трэба як найхутчэй знайсці забойцу Войта, а то ўсіх 10 пакараць. Наш род спакон веку славіўся цвёрдасцю духа. А цяпер я буду дыктаваць, ойча. Прошу вам. Хвала пану Богу, злачынец знайшоўся. Знайшоўся? Цудоўна, цудоўна. У дыету маіх улюбёных каточкаў сыпаў атруту ненавіснік пана Езуса, сам ветэрынар Яшка Пухлевіч. Сам ветэрынар? Так. Я зараз прысутнічала пры тым, як профас выконваў мой загад. Адлічыла 50 пацерак на ружанцах, 50 удараў. Цудоўна, цудоўна. Яшка прысягаўся, што памылкова. Замест лекарства сыпаў атруту. Памылкова. І на 30-м удары змоўк. Цудоўна, цудоўна. Канчаю, ксёндз. Цяпер будзе дыктаваць наш фамільны календар шаноўны пан Генрых Вігорскі. Просім, bardzo просім. Цудоўна, цудоўна. Дыктую. Пан Адам Вашамірскі дастойны таго, каб крэдыторы чакалі з даўгамі да росквіту яго гаспадаркі. Вечныя багі і багіні паэзіі, мастацтва і хараства хай затуляюць пана Адама сваімі скшыдламі ад жыццёвай прозы. Сардэчна дзякую пану Адаму за 5 дзевак, цудоўных і прыгожых, якія я атрымаў у падарунак. Я скончыў. А пан Генрых застанецца на мае іменіны і на першы выступ актора. О, не, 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 Калёса з панскага фаэтона я загадаў зняць і схаваць. Згода? Просім, просім, bardzo А просім. такога гонору я не адважуся адмовіцца, але я павінен абавязкова быць у горадзе па асабістай справе. Так заўтра вярнуся. Ну, такі баль! Усё панства з губерні да вас у госці. І губернатар, сам губернатар уласнай асобай. Мне неабходна, препрашаюць, надзець парадны гарнітур. Ну, добра, добра, пан Генрых. Дарэчы, не адмовіцеся перадаць ад мяне пісьмо пану губернатару? Пісьмо пану губернатару? Цудоўна, калі ласка, калі ласка. Увайшла пані Ізабела з паперкай у руцэ. А, Белачка, калі ласка, патурбуйся прадыктаваць сваё. Мая галава занята іншымі клопатамі, і мне зараз не да календарнага штылю. Ты думаеш толькі о тэатры. Ён паглынае нашы апошнія сродкі. Бэла. 3000 на аксаміт для тэатральных касцюмаў. Гэта вар'яцтва. Отец Боніфацый, без майго дазволу не выдаткоўваць ніводнага імперыяла. Бэла, не забывайся. Заўсёды ірытуеш мяне. Вечная пікіроўка. Памятай раз назаўсёды, на першым месцы ў мяне тэатр. Гаспадар пакуль што я. Так. Мерсі, мерсі. Дзякую, Адась, за такі тон. Прападаю тут. Хачу вярнуць тое, што твой татусь і ты пратранжырылі ў Парыжы, ў Варшаве. Бэла, што? Дзякуючы маім клопатам, пан Вігорскі абяцаў наладзіць справу з даўгамі. Запрасіла на твае іменіны намесніка краю. Гаварыла з ім о дзяржаўнай пазыцы. Ну што ж, ежели так, папрашу пана Вігорскага. Пане Вігорскі! Да паслугаў, пані Ізабел. Няхай пан загадае запрэгчы коней у свой фаэтон і адвезці мяне ў бедны фальварак маіх бацькоў. Я ў іх і цяпер не лішняя. Мне там будзе прыемней, чым у тэатры і ў кашачых пансіёнах паноў Вашмірскіх. Пані Ізабел. Мае каты больш высакародныя, чым ты, фальварковая шляхцянка. Мама! Адась, яна зневажае наш герб. Езус Мар'я, Езус Мар'я. Коней! Цудоўна, цудоўна. Белачка, Белачка, ну я прашу прабачэння, Белачка. Ты ж ведаеш, мая душачка, што тэатр – гэта мара маіх маладых год, ну слова гонору. Фальварковая шляхцянка. Мама, мама, маўчы! Цудоўна. Малюся за мір і супакой у гэтым доме. Дазвольце мне, яснавельможныя панове, умешацца ў гэтую справу. Прашу, прашу, ойча Баніфацый. Не можа быць і двух поглядаў, што пані Ізабела мае рацыю ў гаспадарчых справах. Аднак маю гонар дадаць, што тэатр справа не менш важная за возера і бровар. Уявіце сабе, панове, мы прыязджаем з тэатрам у Варшаву, Вільню, Кракаў, ставім спектакль. Слава каму належыць? Панам Вашамірскім. Аб кім пачнуць зайздрасцю гадаць ва ўсіх магнацкіх салонах? О панстве Вашамірскіх. На золотой колеснице триумфу панство Вашамірскіх з'яўляецца на баль. Да Радзівілаў, Сапегі, Патоцкіх. Ксяндза таксама не забываюць, бо ён жа духоўны кіраўнік нашага тэатру. Гэта залежыць ад ласкі яснавельможнай фаміліі. О, мне вельмі патрэбна Варшава. Ну, здольнасць айца Баніфацыя знойдуць там дастатковы грунт, каб сядзець на пасадзе біскупа. Мы не сумняваемся ў гэтым. І дапаможам пробашчу. Я ўпэўнен у вялікіх поспехах пробашча. Упэўнен. Вяртаемся да нашага тэмату. А гаспадарчая выгада з нашай мастацкай справы гэта грашовы прыбытак з пастановак. Сярод магнацтва знойдуцца такія тэатралы, якія захочуць цалкам прыдбаць наш тэатр. Калі ласка, за добрыя імперыялы. Схіляю галаву перад разнастайнымі здольнасцямі айца Баніфацыя. Прадаць тэатр. Гэта ідэя. Ну, на гэта я не падамся, слова гонору. А мы новы тэатр выгадаем. Хіба мала ва ўладарстве вашамірскіх таленавітых душ? Наш тэатр гэта панскі камфорт, светлая прышласць Вашамірскіх. Белачка, ксёндз разгортвае такія панарамы. Усё гэта вельмі цікава, але гэта мары. А мне зараз трэба ехаць паглядзець, як вёска перабіраецца. Без войта нелёгка. За обедом дослухаю казку Шахерезады з вуснаў айца Баніфацыя. Можа, пан Генрых паедзе са мной? Цудоўна, з найвялікшым шацункам. Мы хутка вернемся. Дзякую. Дзякую, ойча Баніфацый, за мудрае ўціхамірэнне нашай сямейнай буркі. Дзякую. Ну, а цяпер учынім допыт над подлымі забойцамі войта. Гайдук! Прывесці сюды з цямніцы Язэпа Чарнабародага, старога Міколу і Каспара Сельчука. Самыя небяспечныя, нутром адчуваем. Убягае войтава дачка і падае да ног пана Вашамірскага. Паночку, паночку, Салавей біць мяне хацеў. За што? Салавей нешта гаварыў Тэрпсіхоры, а я падставіла вуха. Ай, гэта трэба рабіць умеючы. Ты пастарайся здружыцца з імі. Тады не перастану цябе асцерагацца. Не магу я з імі дружыць, ненавіжу іх, хамаў, за бацьку. А ты скажы ім, што ты рада смерці бацькі, што ты не любіла яго за тое, што ён з народам не ладзіў. За гэта самае скажы, пан на яго гневаўся. Не павераць, па вачах убачыць, што хлушу. А ты пабажыся, як я вучыў. Хто-небудзь ды паверыць. Так гэта ж грэх, пане ксёнджу. Дазволь мне ведаць, што грэх, а што не грэх. Гэтым ты Богу і яснавельможнаму пану служыш і дапаможаш нам знайсці забойцу таты. Загадзя дарую табе ўсе грахі. Навучыся быць хітрай, разумееш? Разумею. Хачу пану верна служыць. Яна цалуе руку пану і, аглядваючыся, выходзіць. Трое гайдукоў уводзяць звязаных Каспара, Язэпа і дзеда Міколу. Салавей глядзіць з панскай сцэны праз шчыліну ў заслоне. Вось і вы. Вось і мы, паночку. Ну ж ты, Каспар, раскажы, як была справа. Я знакам тым у хаце быў, нічога не бачыў. Толькі жонку маю дошкай пакалечыла. Сам вінаваты, трэба было слухацца. Прымаў удзел у забойстве войта. Толькі праўду гавары. Дальбог я ў хаце быў. Ці ж бы я мог, паночку? Я знакам тым і камара не заб'ю. Прызнайся, Каспар, грэх на душу бярэш. Нічога кепскага, пане ойчанька, я не рабіў. Глядзі, разбойнік, на смерць засяку. Рабі як лепей. Твая воля. Гэта ты зрабіў, Язэп. Уф, вочы як у разбойніка. Войт тваімі рукамі змардаваны. Ці ж я рукі пэцкаць буду аб такую погань? А мне гаварылі, што ты часта з ім сварыўся. Усе сварыліся з гэтай шэльмай. Гадзюка такі быў, што крый Божа. Ты забіў. Не. А хто? Скажы, і адразу дадому пойдзеш. Не ведаю. Тут все 10 чалавек з'ядуць у мяне бізуноў, а потым усіх на катаргу выпраўлю. Лепш прызнавайцеся. Ну, вось ты, стары Мікола, ну скажы, ну хто забіў? Доўга маўчаў народ, паночку. Вось гнеў народны і ўскіпеў. Эге. Ну-ну, далей, далей. Ну, вось я і забіў, паночку. Эге. Ты такі слабы. Я, паночку, шкворнем па галаве як даў. О! Такі грэх. Каму грэх, каму смех. Насіў воўк, панеслі і ваўка. Ах ты хам, пякельнік, сваімі рукамі задушу. Ды на, душы. Мае праўнукі кожны дзень гуляюць у маю смерць. Няхай і пані пагуляе. Душы. Ну, маман, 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 не з тваім далікатным сэрцам прысутнічаць тут. Ідзі, ідзі. Выпусціць усіх на волю, а старога пакінуць у цямніцы. Язэп, застанься. Мне з табой трэба яшчэ пагаварыць. Гайдук. Слухаю. Развязаць яму рукі. Вось што, Язэп, ты чалавек разумны. Я хачу зрабіць цябе войтам. Пан хоча пакараць мяне найгоршай карай? Як гэта? Я ж бізуном стану ў руках пана. І народны гнеў, як маланка, спаліць мяне на вугаль. Разумным войтам будуць задаволены і пан, і народ. Ці ж пан думае сокала перарабіць на саву? Паноў звязвае ў адно радасць, а нас, мужыкоў, гора. Не хачу вісець між радасцю і горам, як між небам і зямлёй. Ты не хочаш мець такога гонору? Не хачу. Гайдук! Слухаю. Усыпаць яму 30 гарачых, і няхай ідзе дадому. Ну, прэч адгэтуль, ну, ідзі. На ваўка залатое седло не накінеш. Упартыя хамы. Язэпа выводзяць. З панскай сцэны бяжыць Гільём. Просто цуд, яснавяльможны пане. Які там цуд? Касцюм маркізы і грым зусім ператварылі Алену. Пардон, так псіхору. Не пазнаю яе. Пакланіцца ёй хацеў, як сапраўднай царыцы. Ах, якая пластыка! І адкуль такі талент? Я вельмі ўдзячны месье Гільём. О, я найшчаслівейшы чалавек. Няхай месье Гільём прышле яе сюды. Хачу яе тут пабачыць. Я сам прывяду яе сюды. Вось і лекарства для супакаення. Мастацтва — найлепшы сродак. Так, ойча Баніфацый, ганцы ж ужо разводзяць запрашэнні па маёнтках усёй губерніі. Набліжаецца дзень маёй радасці, маёй уцехі, ойча Баніфацый. Гільём уводзіць Алену. Яна ў касцюме маркізы. Музыку і. Бедната. Цудоўны танец. Цудоўны. Хвалю. Дарэмна ўсе народы сцвярджаюць, што Венера найвялікшы ідэал жаночага хараства. Нават сярод хамаў ёсць прыгажэйшыя. Ну, добра, досыць. Досыць, досыць. Я пасля паслухаю і маналог Клеапатры. А зараз мне трэба ісці пісаць пісьмо губернатару. Пісьмо губернатару. Пан Вашамірскі выходзіць. Месье Гільём. Слухаю. Рэпетыруйце пакуль што сцэну Антонія з рабамі. Ідзіце. А ты пачакай, Тэрпсіхора. Ты усхвалявана, дачка моя. У замку сумаваць не трэба. Айцу духоўнаму ты павінна адкрыць усе таямніцы душы, усе грахі. Ніякіх грахоў няма ў мяне. Учора ж ойча вялебны спавядаў мяне. І сёння на споведзь возьму. Табе выпала шчасце іграць такую велічную ролю. Няхай гордасць будзе на твары тваім, але душа павінна быць ціхай, пакорлівай, адданай пану на зямлі і пану Богу на небе. А твоя душа непакорная. Грэх, грэх. Аб чым сёння з салаўём гаварыла? Не памятаю. Паглядзі мне ў вочы. Ну, аб волі, аб вёсцы гаварыў табе салавей? Не-не, ойча вялебны. Скажы мне, што ён табе на вуха шэпча? Ролю са мной вучыць. Лжэш. Вочы якія. Усю ноч пад маім наглядам маліцца будзеш на каленях. Як толькі ксёндз пайшоў, Адам, які сачыў за гэтай сцэнай, набліжаецца да Алены. Зноў спавядаў. Спавядаў. Усё дапытваецца, што я табе кажу, а сам на цябе ласым вокам паглядае. Кожны раз пасля яго споведзі мне тапіцца хочацца. Ратуй мяне, Адамачка! Нічога, Аленачка, хутка будзе і гэтаму канец. Бегчы нам трэба адгэтуль. Выскачым ноччу праз акно і куды вочы глядзяць. Раней хлоп Адам павінен па душах пагаварыць з панам Адамам. Баюся я за цябе, загінеш ты. Не бойся. Тут усё горш і горш будзе. А што? Я чула размову паноў, у мяне ж сэрца зашлося. А ну, раскажы. Кудысьці далёка паны прадаюць мужыкоў з нашай вёскі. Гэта пані надумала. Пані. І ксёндз сказаў, што мужыкі вельмі лютыя за хаты, што раскідалі, за зямлю, што адабралі. Ад гэта хлопу дабра не чакай, сказаў ксёндз. Ксёндз. Пані Ізабела казала, цесляроў купім, кавалёў, бровар будаваць. Ну, а пан што? Згадзіўся. Пан яшчэ нешта пра салдат гаварыў з панам Вігорскім. Пра салдат? І пра нейкае пісьмо губернатару. Салдаты. Дык вось аб чым павязе пісьмо ў горад пан Вігорскі. Ну, Аленачка, я раней за цябе ўцяку. А я? А я хутка вярнуся. Забяру цябе і ўсіх, хто захоча пайсці са мной на Дон, у шырокія стэпы. Праз лясы пойдзем, праз пушчы векавыя. Але раней трэба зрабіць так, каб на месцы гэтага палаца рэпу садзілі. Вось хто нашу волю трымае. Ух ты, вусаты, вельмі вытрышчыў, яшчэ усміхаецца. Алена схапіла з малярнага вядэрца пензель і тыцнула ім у твар Вашамірскага. На партрэце засталася вялікая белая пляма. Войтава дачка глядзіць з-за калоны. Што ты робіш, дурніца? Гэта ж не ён сам, а яго малявідла. Ідзем хутчэй. Ну, а цяпер паслухаем і маналог Клеапатры. Что такое? Что такое? Хто? Хто гэта зрабіў? Хто зрабіў? На крык пана хутка ўваходзіць ксёндз. Езус Марія! Хто? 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 Хто адважыўся запэцкаць партрэт? Гэта Салавей, Тэрпсіхора. Адкуль ведаеш? Бачыла. О, Езус Марія, пакліч іх сюды. Баюся, я, паночку, яшчэ заб'юць. Я сам паклічу, а ты ідзі. Салавей, Тэрпсіхора! А ну, бліжэй. Бліжэй падыдзіце. Бліжэй. Хто? Хто гэта зрабіў? Я. Не! Я. Вось табе і панскі салавей, вось табе і маркіза. Езус Марія, Езус Марія. А ксёндз іх выхоўвае, ксёндз гатуе пашану да маёй асобы. Чалавечая душа – гэта мора. Чалавечая душа. Што там ксёндз мармыча? Чалавечая душа, чалавечая. У іх душы не чалавечыя, а хамскія. Яснавяльможны пане, перад спектаклем не варта ўжываць фізічных кар, лепш маральных. Проще не мучыць. Прашу прабачэння, але сам губернатар павінен прыехаць. Прашу прабачэння. Я пайду. Царыца Клеапатра. Ну, маркіза Пампадур. Зараз жа на стайню гной прыбіраць да самага вечара. Куды? Зняць вопратку. У гэтай вопратцы. І калі знайду хоць адну плямінку, на смерць засяку. Ідзі! О ты, панскі ты салавей, мужычы ты зязюля! Ага. Зязюля, зязюля, куковать умеешь? Умею. А ну какой? Пан можа паверыць на слова, што умею. Какой? Какой? Адам выхапіў з-за пазухі пісталет і навёў яго на пана. А цяпер верыш, што умею? Не крычы! Заб'ю. Дык вось, пан Адам, хлоп Адам даруе табе жыццё за тое, што Аленку маю чапаць не будзеш, за тое, што дзеда Міколу з цемніцы выпусціш, бо войта забіў я, не ўздумай услед за мной гайдукоў пасылаць, не дагоняць. А цяпер для супакаення сэрца кукуй ты, пан Адам, кукуй. Ну, ку-ку, ку-ку, кукуй! Ку-ку, ку-ку. Салавей знікае праз вакно. Вашамірскі не заўважае гэтага і прадаўжае кукаваць. Ку-ку, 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 ку-ку. Позні вечар. Лес у старых лозах. Ля вогнішча сяляне, выгнаныя з вёскі. Тацяна трымае на каленях свайго Юрачку і спявае. Добрая ночка ў Божую хату. Добрая ночка. Дед Микола пришел с панской землицы. Люци! Цішэй вы, цішэй, Юрачка заснуў. Здорово, здорово, здоровья. Добрая ночка вам, а? Добрая. Добрая, добрая ночка. Што і казаць добрая. Як жа гэта ты? А вось так. Цяжка да вас уначы дабірацца. Сцежкі не пратаптаны, грэблі не пакладзены, палацы не пастаўлены. А дзе ж я у вас тут жыць буду? А ці мала землянак тут у нас? Для деда Миколы куток знойдзецца. І ў нас не лішне будзе. Дык як жа гэта ты? Пан раздабрухаўся? Але як? Я і сам дзіву даўся. Это як бы узяў шчупак, ды ў неба жаўранкам паляцеў. Прыходзіць да мяне ў цемніцу сам пан. Сам пан. Рукой па спине гладзіць, хустачкай белой руку выцірае і кажа: «Ідзі дадому, ведаю, што не ты забіў войта, а салавей». А я што казаў? Гайдукі сюды прыходзілі, Адама шукалі. І поп прыходзіў, старыя лозы свяціць. Казаў, што Адам сіла нячыстая. Калі не злою, казаў, вялікі грэх на душу возьмем, і пакараюць нас і Бог, і пан. Ну, а чаму ж не ловіце? Ды дзе там? Цяпер у лесе шмат развялось салаўёў. Якіх гэта салаўёў? Ды нашы хлопцы за Адамам пайшлі. А Язэп дзе? І Язэп салаўём засвістаў. Эге, наши стрэхі затрясліся, шуры-буры падняліся. Здорово, Микола. Ой, здорово. Ох, чуяла моя душа, што гэтым скончыцца. Толькі ж пачынаецца, горш жа будзе. А, ці можа ўжо быць горш? Ведаеце, людзі, што я падумаў? Ну што, Каспар, ты падумаў, што? Каб усе нашы крыўды запісваць, дык гэта ж і на валовай скуры не змесціш. Не плакаць, Каспар, а здавацца трэба. Гэтакі мой бацька святой памяці гаварыў, і я ўжо 50 гадоў ад самага нараджэння злуюся, і нічога з маёй злосці не выходзіць. Ой, яшчэ ж горш будзе. Ніяк не ўцямлю. Нас многа, а паноў мала. Чаму ж гэта яны робяць з намі, што хочуць? А мы маўчым. А вось каб згаварыліся разам мужыкі па ўсіх маёнтках, ды в адну ноч перадушылі усіх паноў, вось можа тады і быў бы толк. Што то, да гэта ж бунт! Эге, а ты ведаеш, як гэта завецца? Бунт — наша мужычая веснянка. На маёй памяці два разы мужыкі бунтаваліся. Я сам быў у гэтых бунтах. Спрабавалі мы на волю праз шчылінку зірнуць. Бо без гэтага ж чалавек не чалавек. Во-во! Дык ты, Мікола, за бунт? А куды народ, туды і я. Загінем жа, прападзем! А так не гінем? Руды чорт! Ну, цішэй вы, Юрачка заснуў. Нам тады лягчэй стане, калі на месцы панскіх палацаў козы заскачуць. А мы тады ведаць не будзем, добра нам ці дрэнна. У нашыя ж косці пагрызуць ваўкі. Мужчынкі, раней поп тут маліўся, а цяпер ксёндз сюды ідзе. А чаго ж ён, ксёндз-то? Чорт з ведзьмай ажаніўся і ксёндз нарадзіўся. Нех бендзе пахвалёны Езус Хрыстус. На нашы пакуты ойча вялебны глядзець прыйшоў, на нашу бяду. Вашы пакуты, мае пакуты. Ваша беда, моя беда. Як не ўпрошваў паноў яснавельможных гэтага не рабіць, упрасіць не мог. Так пакутае душа моя, Так баліць. Дзякуй, Мойша, за добрае слова. Малюся за вас, але Бог гнеўны. Не трэба было войта забіваць. Трэба было з хат выбірацца, і ніякай бяды не было б. Калі набліжаецца бура, трэба быць ніжэй траўкі. Траўка гнецца, ды пад бурай жыць застаецца. На траўку і жук плюе. Ціха ты, маўчы. Праз каго Грыпіна твая бедная загінула, Каспар? Праз тых разбойнікаў, што супраціўляліся панскаму загаду. Памаліся за душу яе грэшную. Ратуй нас, Ойча вялебны. Уратаваць можа Бог, Маці Пресвятая Астрабрамская. Божа міласцівы, ты ж пан над панамі, не дай пакутаваць народу свайму. Паглядзі на несчастных з вышынь нябесных. Яны ж як авечкі без пастуха, раскіданыя гнёзды простыя. На іхняй зямлі Вавілоны будуюцца. Маімі вуснамі люд просіць цябе, Гасподзь Бог наш, уратуй нас, Уратуй. змілуйся над намі. Нядаўна гаварыў з панам. Ён стане для вас добрым бацькам. Пан даў мне слова, абяцаў. З боскай дапамогай будете жыць з панам, як адна сям'я. Хлеб ён вам дасць са сваіх свірнаў. Хаты дапаможа адбудаваць. Уначы, хварэючы за вас душою, вочы свае ўзняў угару, бачу, з краю неба ляціць сюды чорны груган. На крыллях яго чарапы белыя. Плюецца ён серай смалой. Прыгледзеўся: галава Адама, які завецца Салавей. Салавей, Адамка, наш гэта. Ваш. І чую голас гнеўны з хмар: «Пякельнік, разбойнік, антыхрыст!» Божачка літасцівы. От брэша ксёндз, ай-яй-яй-яй. Стары чорт, мы табе мол. Не чапайце! Дарую яму. Даруйце і вы. І чую, голас анельскі плыве да мяне: «Ратуй авечак невінных ад кіпцюроў драпежніка. Ён спакушае іх душы, ён вядзе іх на пагібель. За разбойніка Салаўя бацькоў на шыбеніцу павядуць, дзяцей і матак катаваць будуць. Над імі совы паўночныя застогнуць, сабакі шалёныя завыюць». Уратуй, уратуй, ойча вялебны, уратуй. Маліся за нас, маліся. Звернемся ўсе з малітвай да Пана над усімі панамі. Станавіцеся на калені і паўтарайце за мною. Хто гэта? Салавей са сваімі. Злавіце яго і прывядзіце да пана. Зловім і прывядзем. Пайду. Як бы чаго дрэннага не здарылася з айцом нашым, я пайду. Добра, бяжы, хутчэй прыходзь. Ксёндз знікае ў лесе. За ім пайшло некалькі селян. Да вогнішча падыходзіць Адам і Язэп. А цябе, Адам, гора наша. Вось хто нас на пагібель вядзе. Вязаць яго і да пана! Вязаць, вязаць, антыхрыста! Бяжы, Адамка, заб'юць. Эх вы, палахлівыя зайцы, цёмны, як тое балота ў старых лозах, прыбіты нядоляй, як авёс градам. Панскае ярмо не дае вам на сонца зірнуць. Не слухайце яго, бяжаць, бяжаць! Маўчы, руды чорт! Хачу вырваць з кіпцюроў панскіх вашу несчастную долю, а вы мяне вязаць. Ну, вяжыце мяне, вядзіце мяне да пана. Няхай пан Адам жыўцом на кавалкі рэжа хлопа Адама. Ну, вяжы мяне, рудая барада. Калі нам добра хочаш, сам ідзі да пана. Не баюся і да пана пайсці. Але вам якая карысць? Ксёндз гаварыў нам. Ксёндз жа аб нас клапоціцца. Паверылі чорнай гадзіне. Язэп, а? Прывядзі сюды пана Вігорскага. А якога Вігорскага? Пад пана, пана Вашамірскага. Ой, людцы ўсе нам галовы паскруцяць. Ой-ой-ой, што яны робяць? Што яны робяць? Губіш ты нас, Адамка. Вось зараз пан Вігорскі раскажа, хто каго губіць. Мы жыць хочам. А пан Вігорскі лепш за ксяндза раскажа, якое жыццё рыхтуе вам пан Вашамірскі. Язэп і два хлопцы прыводзяць пана Вігорскага. З імі ідзе маладая прыгожая дзяўчына. Не чапайце мяне! Давай Не сюды чапайце яго. Не чапайце мяне, я ж бедны шляхціц, przepraszam. Пад пана горш за пана. Ідзі, ідзі, Марыля, не бойся, ідзі. Глядзіце, і моя Марыля тут, дачушечка. Яе ж пан Вашамірскі падарыў гэтаму. Ён мяне ў горад вёз. А дзе ж ты, Адамка, такую цацу прыдбаў? Па дарозе, як зайца злавіў. У карыце Вашамірскага. Гэты пан вёз пісьмо ў горад. Да губернатара. Вось яно. А ну, чытай. Чытай. Вось і праўду. У гэтай паперы уся мужыцкая праўда напісана. Чытай. Баюся чытаць, заб'юць. Скажаш праўду, цэлы будзеш. Ваша эксцэленцыя, пане губернатар, пры перасяленні вёскі Вашаміршчыны прыгонныя супраціўляліся, забілі войта. Баючыся беспарадку з боку гэтага, przepraszam, быдла, ксёндз пробашч падаў нам добрую думку. Усіх мужчын гэтай вёскі прадаць у далёкія маёнткі, што мы і зробім. Жанчыны і дзеці застануцца тут. Прадалі нас. Як жа ж прадалі? Ціха! Не чапайце. Няхай чытае. Чытай, чытай. Мужыкі добраахвотна не пойдуць да новых паноў. Магчымы беспарадкі. Таму прашу яснавельможнага пана губернатара, баюся чытаць. Чытай! Баюся. Чытай. Прашу прыслаць салдатаў. Што? На нас войска? Адвядзіце пана ў сухі бор. Моцна трымайце. Не чапайце, не чапайце мяне! Не чапайце мяне, бедны шляхціц! Я аб гэтым даведаўся яшчэ ў палацы. Вось таму і ўцёк, і пільнаваў дарогу ў горад. Ну, вядзіце мяне да пана. Вяжыце мяне! Маўчы, Адам. Ой, а я ж казаў, што яшчэ горш будзе. Не балбаці. Бацькоў адарвуць сілай ад дзяцей, братоў ад сясцёр, звяжуць, і салдаты пагоняць іх далёка адсюль, на векі вечныя. Загуба, загуба на нас ідзе. Ой, загуба. Вось ад загубы мы ратавацца павінны. Народ увесь як возьмецца, Баіцца народ. Брэшаш, ніхто не баіцца. Вось каб цар даведаўся пра нашыя пакуты, напэўна, не змаўчаў бы. Да Бога высока, да цара далёка. Людцы, заўтра да пана на імяніны губернатар прыедзе. Я Губернатар? чула ў палацы. О, да губернатара трэба прасіць яго, маліць. Не можа быць, каб ён дазволіў так здзеквацца з людзей. Павожа ён, як хваробе каша. Да орла полетела тятера, и попала тятера орлу на вячэру. Губернатар самім царом пастаўлены. Увесь народ будзе прасіць, паслухае. І да губернатара не трэба. Што Бог дасць, то і будзе. Але ні на санях, ні на колесах да яго не дабярэшся. Кожны год мы пану на імяніны каравай насілі. Вось і сёлета панясем і убачым губернатара. Ну, а з чаго ты спячэш каравай? З ксяндзоўскіх казанняў? Мужчынкі! Што я зэк? Каравай будзе! А калі губернатар не паможа, тагды што? У самым разгары баль у палацы Вашамірскіх. У глыбіні зала прыбраная сцэна з прыгожай заслонай. Губернатар, пан Вашамірскі і ксёндз выходзяць з гасцінай. Прашу прабачэння, вашай светласці, але, прызнаюся, мяне вельмі непакоіць такое спазненне пана Вігорскага. А вы не хвалюйцеся, не хвалюйцеся, мой шэф, не варта хвалявацца. Мой адъютант адправіўся ў горад і вернецца сюды з атрадам салдат. Так. Але я наогул лічу, што прынятыя мною меры зусім лішнія. Гэта толькі каб супакоіць нервы паноў Вашамірскіх. Так. Ну, допустим, что Соловей, ці то, як його там? Мадам Сінчук, ваша светласць. Так, Адам Сінчук, так. Ну, допустим, что гэты Адам Сінчук сапраўды перацягнуў да сябе чалавек 20. Гэта магчыма, так. Але ж яны хаваюцца ў лесе, ну і сюды прыйсці не адважацца. А што датычыцца сялян, дык дазвольце мне мельдоваць, ваша светласць. Так, прашу, прашу. Я быў хлопаў. Гэта, дазвольце вас запэўніць, багабаязны люд. Просты, як земля. Калі ім удасца злавіць салав'я, яны прывядуць яго ў замак. Вось у гэтым я сумняваюся. Сяляне гэта мор. Сёння ціха, а заўтра ураган. Просталюдзін гэта сфінкс, салодкая усмешка на твару драпежніка. Так? Так, ваша светласць. Гэтага беглеца і злодзея трэба было звязаць і неадкладна даставіць да мяне ў горад. Je demande pardon. Колькі часу ён быў у бегах? 3 гады, ваша светласць. Як? 3 гады? Ну, панове, вы абышліся з ім, як малыя дзеці. Наша віна, не адмаўляю, але ў яго такі фенаменальны своеасаблівы талент. Мы спадзяваліся, што ён стане славай нашага тэатру. Масонства і вальтар'янства праніклі ў гэты старажытны дом. І ўсё ж такі, ваша светласць, мяне вельмі здзіўляе, што пана Вігорскага да гэтага часу няма. 2 узброены гайдукі, Вігорскі таксама з пісталетам, такое Надвор'е, навальніца, дождж. Магло здарыцца, што ось зламалася. Магчыма, што і так. Вот что, панове, прашу не сеять страху сярод гасцей. Усе пачнуць хвалявацца, асабліва нашы дамы. Ну і зразумела, настрой будзе сапсаваны. Так, ваша светласць. Там, у лесе, Салавей пана Вашамірскага зможа паказаць свой сапраўдны талент, а? А? Что? Не смешно. И мне, панове, не смешно. Это ж ганьба на всю губернию. Отказывать перед его императорской великостью придется мне, панове. Вы это разумеете? Разумеем, ваша светласць. У нас было тихо. Это вось у Минской губернии, у Слуцком повете, у маёнтках князя Радзивиллы были недавно бунты. Вы ж, напэўна, чулі? Так, чулі, ваша Но светласць. у нас было тихо. А зараз... Ну, нічога, мае салдаты зловяць вашу не зусім паэтычную птушку разам з яе небяспечнымі птушанятамі. Так. Дзякую. Ад шчырага сэрца дзякую, ваша светласць. Перед гостями, Мужэл, и виду не показывай. Я ім сказаў, што Салавей захварэў і сёння выступіць не можа. О, c'est très bien, très bien, правильно, правильно. Прашу, прашу, дарагія госці, у наш тэатр. Прашу. О, якая заслона. Эллада, пекнота. А хто маляваў? Мерсі, ваша светласць, за камплімент. Гэта работа нашага прыгоннага мастака. Партрэт мужа, партрэт яго вялікасці. Гэта ўсё ён маляваў. Талент. Якое шчасце мець такіх таленавітых людзей у сябе. Я не маю ніводнага свайго прыгожага партрэта. Ну, пашлем да пані губернатаршы свайго мастака. О, мерсі, мерсі, такая любезнасць. О, калі ваша светласць пажадае, мы падорым вам свайго мастака назаўсёды. О, Божа, хто гэта робіць такія каштоўныя падарункі? О, ну пакажыце ж нам хутчэй вашу царыцу Клеопатру. Адась, Пане пара Вашамірскі. пачынаць. Ксёндз пробашч, пачнем. Месье Гліон, Прашу, прашу. Сардэчна прашу дарагіх яснавяльможных гасцей дараваць нам за сціплае хатняе прадстаўленне. Ну, что там такое? Там мужики пришли с караваем. Дзедаўскі звычай. Гнаць іх не час зараз. О, не, наадварот, мой шэф, запрасіць сюды. Гэта цікава паглядзець на вашых аркадскіх пастушкоў. Хай пойдуць. Каравай, о, c'est très bien, мілы звычай. Ідылія, патрыархальнасць, пах паэтычнай даўнасці. З'яўляецца група сялян. Сярод іх Язэп, Каспар, Мікола. Яны апускаюцца перад губернатарам на калені. Язэп трымае ў руках каравай, пакрыты абрусам. Бацькам родным будзь. Прымі нас, пане начальнік, пад сваю царскую руку. Увесь народ стаіць ля варот палаца і нас паслаў прасіць цябе. Жыцця нам няма. Вёску нашу зруйнавалі, поле патапталі гайдукі, нас выгналі на камень і пясок. Вакол адно балота. Мужыкоў прадаюць па аднаму розным панам. Нас разлучаюць навекі жонкамі і дзецьмі. Абарані нас, начальнік царскі. Ратуй нас. Ратуй нас. Пан мае права. Так, нічым не магу дапамагчы вам, мужыкі. Народ спадзяецца на вас, як на цара, як на Бога, пане губернатар. Пашкадуй нас, родным будзь. Кожны год прыносім пану каравай на імяніны з нашага ўраджаю. А сёлета вось наш ураджай. Вось што нам даводзіцца есці, пане губернатар. Зубы не бяруць. Камень. Так, камень. Дзікуны? Дык гэта ж бунт! Во имя Отца и Сына. Вы ведаеце, мужыкі, што вы за гэта заслужылі? Катаргу, Сібір, Войта забілі? А? Разбойніка Салаўя ў лесе хаваеце? Народ бунтуеце? Усіх у турму пасаджу, катаваць буду. Што гэта, стрэлы? Пан Адам, что это? Кто стреляет? Ну, не хвалюйтесь, панове, не хвалюйтесь. Это бортовые сигналы гайдуков. Silence, silence, mesdames, silence, messieurs. Гэта, напэўна, мае салдаты. Я ж паслаў у горад за салдатамі. Соловей! На сцэне сярод егіпецкіх пірамід і пальм з'яўляецца ўзброены Адам. З усіх бакоў палаца праз дзверы і вокны ўрываюцца сяляне з віламі і косамі. Узяць яго, звязаць! Няма каму вязаць, пане губернатар! Судить вас пришли за покуты, слезы и кровь нашу. Кожнае дрэва у парку шчыльніцай стане для вас. Пан Вашамірскі ўзняў пісталет, каб стрэліць у Адама. Але Адам апярэдзіў яго, і пан Вашамірскі мёртвы зваліўся ля ног губернатара. Адам! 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 Апамятайся, разбойнік! Жорсткай, жорсткай будет царская отплата за бунт. Ратуйте, пожар! Горит! Горит, ясновельможная пани! Слухай, царский губернатор, там чакае тебе твоя карета. Убирайся, покуль целый. А гэтых усіх... Усё, што хочаш, возьми, только... Нічога не возьмем, апрача панскіх галоў. Голых у муравейник, як яны нас! Адамка, родны мой! Аленочка, людцы, на панскіх коней і ў лес!